Шановне господарство, вітаю вас на YouTube-каналі «Женський футбол Білорусі». Матч. Ну так, сапраўды, 19. Ну ось атрымліваецца, што ўзнагарода знайшла свайго уладальніка. Сказаў, але не лішнім будзе паўтарыцца, са стопцаў інспектор сёння Александр Скроб. Склады команд распачнем. Фролова 23, Касарачы ОКП Блейсінг, тая самая лепшы гулец чэрвеня ў футбольнай лізе, у яе нумар. Трэцяй прыступцы цяпер, пасля таго, як ужо выйграла. Яна была у складзе, цяпер у Дынамо іншым. Закід ад Капышы, Мацкевіч з варот выходзіць, мяч недалёка выбівае, удар па варотах, і мяч у сетцы Шамірах на луге. У самым пачатку 7-й хвіліны выводзіць наперад берасцейскае Дынамо. Да, ну вось так. Тут на падборы, канешне, згуляла вельмі удала Шамірах на луге. Ну і Надзея Ільіных сёння з першых хвілін на полі яна дэбютуе. Куляшова б'е па варотах, але тут Дар'я Вінаград. Будзем мы сачыць за змяненнямі ў складах клубаў фонбет жаночай лігі. У атацы Дынамо. Вось так, Алёна Гусева, удар па варотах. І што, 2-0. Глядзіце, што робіцца на пачатку гэтай гульні. Ну, да. Дабіванне прынесла поспех камандзе Александра Міхнаўца. Уварвалася з левага паўфланга ў штрафную пляцоўку саперніка. Алёна Гусева прабіла, ну мяч адбіла. Аліса Мацкевіч, аднак роўна на нагу, ну каго? Берасця. Кубічная праз цэнтр Мэрыя Дэрэмі. Ну і вось тут, глядзіце, які момант, удар у далёкі вугал. І што, вуглавы, Наталья Смакович. Подача на далёкі вугал, не на далёкі, а на бліжні. І мяч забіраў рукі. Алісі партнёршу і знайшла. ОКП Блейсінг тут справа, робіць забяганне скіда, но ОКП Блейсінг ідзе наперад. ОКП Блейсінг, ну што, трэба ўжо сітуацыю гэтую і абвастраць. Падача нігерыйкі, аднак няўдалая. Вокам гненнай проста контратакі Дняпра, нясецца наперад. ОКП Блейсінг уваходзіць у штрафную пляцоўку, прабіць трэба нігерыйцы, яна б'е па варотах, і лік робіцца 1-2! 25-я хвіліна. Усё зрабіла ў гэтай сітуацыі сама. Індывідуальнае майстэрства прадэманстравала ОКП Блейсінг, і левай ногой у дальнюю дзявятку яна мяч накіравала. Ну проста цудоўны гол. Я ось мяч, які забіла Маргарыта Юрчук у мінулым туры. Добрая арганізацыя гульні, сапраўдны матч-дэй ёсць у Магілёве. Чаму б не прыйсці? Ось які момант, мяч літаральна з лініі варот выбівае зараз Дар'я Манюкова. Напэўна, слухала, што там ёй могуць сказаць помощники и помощницы. Ох, які момант, забивать трэба, як не робіць галявы дубль ОКП Блейсінг. Ну, траціня поля, но тым не менш вось удалося. Ой-ой-ой, які момант зараз. Сябры, мы вярнуліся ў горад Магілёў. Другі тайм. Найвышэйшыя прыступкі п'едэсталу. Ну, хаця б, я маю на ўвазе, Днепр захавацца вось на той самай трэцяй пазіцыі. Ось, глядзім, скідан б'е, у стойку трапляе. Ну вось он момант. Закід у штрафную выходзіць з голасам з варот Дар'я Вінаград. Хто на падборы першы? Перадача нема становішча па-за гульнёй. Гэта ОКП, прастрэл, і на месцы Діана Смолоўска. Мяч у ОКП застаецца. ОКП, прастрэл, трэба забіваць. Мяч ужо, мне падавалася, заблакаваны на падборы. Сашко направа гуляе, скіда, нема становішча па-за гульнёй, і ад грудзей скідан мяч ідзе на нагу Мілены, не Мілены Нікіцыны, а Вольгі Капышы. А тут што? Тут гол і лік 2-2! Памылка Дар'і Вінаград прыводзіць да таго, што Днепр усё ж такі свайго дамогся. На 61-й хвіліне лік на табло стадыёна «Спартак» у Магілёве роўны. Да, ну адразу, ведаеце, я не хачу тут так фантанаваць нейкім негатывам, просто адразу згадаўся гол у матчы кубкавы. Так, ну і таксама Шамірах на лугію, да, заменіў Александр Міхнавец. Разабраліся, Юрчук. Удар па варотах Смірнова наносіць моцна. Моцна і недакладна. 20 хвілін гуляць камандам у
другім тайме. Падача, Капышы. З ворот выходзіць Мацкевіч на падборы. Там першая аказалася Нікіціна. Аліса Мацкевіч. Зноў выходзіць на зварот. Ох! І ось такі закид. Ну, вельмі уважлівая Капыша. А тут што? Тут няма фолу ці ёсць фол? А у Кубічнай? У Кубічнай ёсць! У Кубічнай ёсць папярэджанне, і Днепр застаецца ўсё ж такі ў меншасці. Сама гэта страта. Робіць падачу Арына Смірнова, мяч у рукі забірае Аліса Мацкевіч. Каманда з Магілёва. Нкор Блесінг. Супраць яе. Зараз Барбаренко. Блесінг, прастрэл. Мяч у руках Алісы Мацкевіч. Будзе больш такой лояльнай шчырасці мы зараз мала бачым. Ну, гэта канец гульні. Тут все можа быць што заўгодна. Удар па варотах у далёкі вугал! Няма становішча па-за гульнёй. Дынамо, пэўна, забірае 3 ачкі ў гэтым матчы. Ну, вось так. Все ж такі дамагчыся свайго атрымалася пад начальным Александром Міхнаўца. Да, Днепр все для сябе зрабіў залежнае, каб все ж такі гэты матч выцягнуць. Каманда саступала 0-2, знайшла у сабе сілы. Каманда Александра Міхнаўца все ж такі пераможа. Пераможа і ў 10-м матчы ў гэтай. Сябры, вялікі дзякуй за ўвагу. Андрэй Лены для вас працаваў. Усяго добрага, Дынамо з перамогай. Дняпру не адчайвацца. Да сустрэчы.